песни могут быть такими. Слушай батьку. Слушай батьку. А могут быть и такими. Притуляй меня, колыхай у сне. Сегодня я собрал для вас топ-10 самых знаковых, на мою сціплую думку, поп-песень у найновшей истории нашей краины. Кожна из них по-своему перевернула историю поп-музыки незалежной Беларуси. Обовязково пишите в комментариях, ці згодные вы по кожным пункте. А зараз тисни подобайку к этому видосу, подписывайся на канал и мы починаем. На 10-м месцы моего уласного хит-параду самая пригожая жанчына БССР. У свой час у яе были такие ротации на телеку, что дай бог кожному. Кожный вечер у прайм-тайм. Темнели небеса, птиц затихли голоса, и набегавшись на воле, ветры прячутся в леса. Ліка Ялінская вельмі моцна адрознівалася ад Анжелікі Агурбаш. У яе яшчэ не было гэтай алеграўшчыны «Я буду жить для тебя!». Песня года 93, песня, знаёмая вам з дзяцінства. Прапаганда алкаголю, але якая. Падпяваем разам. Белое вино и червоное, кожному свое, наточенное, золоченое, лёсу вострие, а житё такое короткое, с ничкой промигне, а вино такое солодкое, горкое на дне. На 9-м месцы майго хит-параду «Вусы» Александра Рыгорыча. Александра Рыгорыча Тихановича, натуральна. Самый легендарный дуэт нашей эстрады. «Вусы» и «Окуляры», як его ласкаво называли у народе. До речі, той же самый 93-й год. Ноги аж сами рвутся у скоки. Цыганка раз, цыганка два, цыганка три и четыре и пять. Наворожи, наворожи, наворожила, что буду спявать. Я спытаўся у чата GPT, што можна было купіць у Менску ў 96-м годзе на 30 000 доляраў. Ён адказаў, што ці трохпакаёвую кватэру ў цэнтры, можна было набыць машыну ўзроўню Audi 100, яшчэ заставаліся грошы на дачку пад Менскам, можна было адчыніць некалькі шапікаў ці невялікую прадуктовую краму, а можна было зняць музычны кліп з забойнай для 96-го года кампутарнай графікай. 8-е месца нашага хит-парада «Энергия любви». Моя энергия любви, блеск молнии и гром земли, огонь ревущий изнутри и огонь рвущийся в крови. На 7-м месцы у нас песня, якую записывали нават не ў студыі, а наўпрост у кватэры. Яе аўтары заяўлялі, мы граем усяго 3 акорды, затое усе свае. А якая цудоўная пародыя ад тэатра Хрыстафор была на гэтую песню. Нават праз 30 гадоў я напеваю «Сколько ж тебе ждать, твою мать, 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 мать». У опору рай, приезжай трамвай, сколько можно ждать, твою мать, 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 мать. У опору рай, приезжай трамвай, сюда на эту станцию этого маршрута. Паглядзіце ў гэтыя светлыя вочы Кірыла Слукі. Якая харэаграфія. Круцей кліпа толькі іх жывы выступ на песні года. І я нават не ведаю, што тут было феерычней. Танцы Слукі ці сола Кавалёва на гітары у песні, дзе наогул ніякай гітары няма. На 6-м радку у нас хіт, на які аўтара тэксту прыпеву Барыса Штэрна натхніў краявід з вакна яго кватэры на вуліцы Козлова, наўпрост на вайсковыя могілкі праз дарогу. Ты сидишь в своем окошке и на крестики взираешь. Песня, по якой катком не пройшоўся толькі самы лянівы музычны журналіст. Верх бескусіцы, музыкальная деградация, абсурдный текст. Хит, які перажыў свой час. Поцелуй меня украдкой,
Вислоухая принцесса, ты печальна, ты прекрасна, ты всегда на грани стресса. На пятом месцы у нас белорусская Виагра, белорусские стрелки и белорусские блестящие у одним флаконе. Мегадепрессивный кліп про тое, як трэба хутчэй валіць з беларускай глыбінкі. А асабліва хочацца адзначыць наяўнасць у тэксце словазлучэння «Город-герой». Ветераны одобряют. Состояние стресса, никакого прогресса. Уеду. Периферия, периферия, периферия. Песня, до речі, вийшла далеко за межі Білорусі. Ні хохри-мухри. Периферия, периферия, периферия. Усе гэтыя поп-хіты з'яўляюцца неад'емнай часткай найноўшай гісторыі Беларусі. А лепшы даведнік па ёй – гэта мая кніга #IMBY. Спасылка на набыццё у апісанні да гэтага роліка. Нікому невядомая дзяўчынка-падлетак з сумнеўнымі вакальнымі дадзенымі, незразумела адкуль вылезшая, праз год дае 172 канцэрты ў Беларусі. 172 канцэрты ў краіне, дзе гарадоў усяго 118. Усвядомілі маштаб? 4-е месца майго хіт-парада. Но ты уже взрослый. У нас в квартире другие пластинки, другие вопросы. Твои девчонки, как с картинки. А зараз наша тройка лідараў, але перад тым, як мы будзем спяваць і скакаць пад гэтыя неўміручыя шлягеры, не забудзьцеся паставіць падабайку гэтаму відосу і напісаць вашу самую любімую беларускую поп-песню ў каментарах. 3-е месца – чалавек, які перавярнуў гульню, які дабіўся такога, што ніхто не дабіўся. 6-е месца – а ты займі 5-е, паспрабуй. Як жартавалі ў 2007 годзе ў беларускім камеди-клабе, сегодня ты обычный певик, а завтра снова work your magic. Другое месца. Песня, якая амаль 40 гадоў блукала па тэрыторыі былога Савецкага Саюза і падпольна выконвалася кім заўгодна і як заўгодна, пакуль у 92-м годзе яе не прыватызаваў адзін вельмі таленавіты і сціплы хлопец, які сціпла кажа пра сябе заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь. Песня, якая за апошнія 35 гадоў была выканана прыкладна 74 мільярды разоў і не пакінула абыякавым ніводнага чалавека ў межах сінявокай. Цісні падабайку, калі ты чуе яе хаця б один раз. Прошлое не воротится и не поможет слеза. Поцеловать мне хочется дочки твоей глаза. А зараз будзе песня, якая праз больш чым чвэрць стагоддзя да гэтага часу папулярная ў многіх краінах свету. Песня адрэпетаваная і сыграная ў менскай сталоўцы па адрасе вуліца Бяды 4 падлеткамі, якія марылі граць гранж, як Курт Кабэйн, а потым плюнулі на ўвесь гэты андэрграунд. Песня, якая першапачаткова па задумцы аўтара гадзілася толькі на тое, каб гучаць мацюгальнікаў у парку адпачынку, а стала, па словах яе аўтара, песняй-карміліцай. Песня, якую сотні тысяч, а бадай і мільёны людзей па ўсім свеце пазнаюць па першых 3 акордах. Цвёрдае першае месца майго хіт-парада. Дзякуй, што паглядзелі гэта відэа. Да сустрэчы. Пакуль.